Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады знову сустрэцца з вами ў тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Всім добрый вечер, Сержук, як заўсёды. Вітаю, Іван. Рады цябе бачыць. Ну вось 2 тыдні таму ўжо адбыліся у нас курсы, якія былі прысвечаны княгіні Вользе, і высвятлялі мы некалькі тэорый, якія існуюць наконт узнікнення горада, заснавання. Ці была тут Вольга, ці не была, і шмат чаго было цікавага. Ну а сёння мы працягваем і... Сёння мы працягнем, і ўжо у нас будзе тэма такая больш агульная, не адна персона, а шлях з вараг у грэкі. Будуць у нас сёння вікінгі, будзе шмат чаго цікавага. Тыя самыя, якія яшчэ памятаюць. Так. Тыя самыя. Таму пачынаем, конечно. Яшчэ раз добрый вечер, шановныя телеглядачы. Ну і мы нагадваем, што у нас працягваюцца такія віртуальныя курсы па гісторыі Віцебска. І сёння ў нашай студыі зноў Дзяніс Юрчак, кандыдат гістарычных навук, і Макар Бабенко, кіраўнік Народнага клуба гістарычнай рэканструкцыі «Варгенторн» Цэнтра культуры Віцебск. І вось такі яшчэ бравы хлопец у нас Дмітрый Оддзі, студэнт гістарычнага факультэта Віцебскага дзяржаўнага універсітэта імя Петра Мироновича Машэрова. Добрый вечер усім. Добрый вечер. Ну і Денис Валерьевич, я думаю, як заўжды будзе пачынальнікам, да? Ну, будем пачынаць. Будем пачынаць. Шлях з варагаў у грэкі, і я так разумею, што першае, што ўвогуле пойдзе гаворка пра фарміраванне нейкіх першых цывілізацый на рэках. Ну, можа, цывілізацыі на рэках кранаць не будзем, хаця, ізноў ж такі, калі нават паглядзець усю гісторыю старажытнага свету, цывілізацыі фарміраваліся ўздоўж рэк. Не былі выключэннем і беларускія землі. У прынцыпе, менавіта рэкі з'яўляліся асноўнымі транспартнымі артэрамі, прычым доўгі час. У нас, у прынцыпе, такое глобальнае транспартнае значэнне дзвіны губляецца толькі ў 19 стагоддзі са з'яўленнем чыгункі. А так, яна яшчэ да 19 стагоддзя працягвала заставацца асноўнай транспартнай артэрыяй, якая спалучала Віцебск з Рыгай і з морам. Таму і першыя цывілізацыі, першыя гарады, гэта тыя гарады, якія... Ну, на Беларусі гэта першыя гарады, якія ў нас у падручніку прыгадваюцца заўсёды. Гэта тыя гарады, якія сфарміраваліся на рэках, і абсалютная большасць з іх названа ў гонар невялічкіх рэк, якія там працякаюць. Віцебск тут не з'яўляецца выключэннем. Нет, Полацк. Як і Полацк. Пры гэтым, на што асабліва варта звярнуць увагу, у ролі фарміравання Віцебска як горада вялікую ролю якраз адыграў старажытны шлях з вараг у грэкі. Той шлях, пра існаванне якога даволі шмат сведчанняў. Галоўнае, што гэта... Ну, ён быў, да? Гэта не міф. Гэта не міф, гэта можна даказаць, і на гэта трэба звяртаць увагу. У першую чаргу, гэта шлях, які мы ведаем па аповесці мінулых гадоў. Я, можа, прапаную тады ўключыць карту і паглядзець на карту, як ён праходзіў. Вось мы бачым Чорнае мора, зверху мы бачым Балтыйскае мора і асноўны шлях. Ну, той шлях, які прыгадваецца ў летапісу, ён самы працяглы варыянт, але пры гэтым на карце пазначана і віцебскі ўчастак шляху, які праходзіў праз Дзвіну, так званае дзвінскае адгалінаванне. Ну і мы бачым асноўныя гарады, якія фарміраваліся. У многім, дзякуючы гэтаму гандлёваму шляху, сфарміраваліся і Псков, і Новгарад, і Полацк, і Кіеў, канешне, які ўвогуле кантраляваў галоўную паўднёвую артэрыю, гэта Днепр. Ну і мы бачым, дарэчы, на гэтай карце тыя дзяржавы, з якімі гандлявалі праз гэты гандлёвы шлях. Мы бачым і хазарскі каганат, і Візантыю, ну і плюс увесь арабскі свет, які там далей, але пры гэтым сувязі Скандынавіі менавіта праз нашы рэкі прасочваюцца археалагічна, і мы можам гэта даказаць. Акрамя, дарэчы, шляху з вараг грэкі існаваў яшчэ і волжскі шлях, які быў звязаны і з Волжскай Булгарыяй, і з хазарскім каганатам, але выхад на Кітай быў, але нас ён менш цікавіць, таму што якраз ён праходзіў па-за межамі нашых земляў, хаця гэта такія два альтэрнатыўныя варыянты, якія развіваліся, правда, развіваліся. На Кітай нашы жыхары не імкнуліся так, да? Ну, нам не зусім зручна было геаграфічна. Далекавата. Ёсць нават цікавае меркаванне, што ўвогуле, калі браць варагаў, которые хадзілі сюды на Русь і на нашы землі, што
есть два варианта, як яны хадзілі. Гэта былі ці нейкія асобныя людзі, которые праходзілі ўвесь шлях ад пачатку до конца. Напрыклад, ён там выходзіць са Швецыі з Біркі, і ён вось гэты нават да Міклагарда, да гэтай Візантыі ішоў увесь шлях і вяртаўся назад. Ці хутчэй за ўсё быў найбольш пашыраны варыянт, гэта археалогія праследуецца, там Гнёздава, Шыстовец і Чэрнігаўшчына. Гэта варягі ў другім пакаленні. Гэта людзі, которые прыйшлі сюды са Швецыі, са Скандынавіі, напрыклад, асядалі тут, і яны хадзілі не ўвесь шлях, а, напрыклад, там ад Віцебскіх волакаў да Кіева і назад. І яны вось пэўны кавалак шляха, потым там ад Кіева, там яшчэ туды далей. І вось гэта так як чалнакі такія былі. Кожны кантраляваў свой участак, і пры гэтым вось калі мы праводзілі лекцыю ў бібліятэцы, там пытанне паўстала, што тое ж Гнёздава, што гэта такое? Гэта своеасаблівы чэркезаўскі рынак таго часу. Гэта буйны аптовы рынок, дзе якраз адны прадавалі тавары, другія іх набывалі, рэалізоўвалі далей. То ж самае можна сказаць і пра гарады, і пра апорныя пункты варагаў, якія былі тут, на беларускіх землях. Ну, дарэчы, наконт шляху, на што хацелася б яшчэ звярнуць увагу, гэта, конечно, існуюць спрэчкі, вось як прагучала, ці быў шлях увогуле. Ёсць тыя навукоўцы, якія зыходзяць з таго, што, магчыма, гэта можа быць вялікая містыфікацыя. Ну, на карысць сваёй пазіцыі яны прыводзяць довады. Ну, па-першае, у летапісе прыгадваецца толькі самы доўгі варыянт шляху з варагу грэкі. Дарэчы, апісаны ён вельмі нерэалістычна, таму што з Дняпра адразу трапляюць у Ловаць. Пасярэдзіне заходняя дзвіна, якую ўвогуле не прыгадваюць. Узнікае пытанне, што гэта такое. Ну і прычым праз Ловаць сапраўды гэта доўгае адгалінаванне, калі прасцей было праз Днепр, у дзвіну, і вось выхад у Балтыйскае мора. Таму тут пэўныя пазіцыі ёсць. Яшчэ яны прыводзяць довады, што паспрабуйце праплыць па нашых рэках, у першую чаргу па дробных рэках, на суднах вікінгаў. Вельмі спрэчна, хаця... Не трымаецца, да? Сэнс у тым, што была розніца, прабачце, розніца паміж марскімі судамі, гэта так званыя дракары, которые былі так 25 метраў даўжыню, там ці нават, і дробныя суды па рэках, которые ходзяць. 10-метровая ладдзя абсалютна праходзіць. У нас хлопцы з Расеі, сябры нашы, хадзілі да Азовскага мора, у Балтыку хадзілі, да Паўночнага мора на такіх лодках 10-метровых, і ўсё праходзіць выдатна. І парогі мінаюцца. Цяжка, але это рэалістычна. Да таго ж, з апошніх знаходак у Гнёздава знойдзены астаткі парта, который прымаў невялікія суда. Гэта той аргумент, які яны прыводзяць, хаця аргумент гучыць, я і на Каспеле садзіўся на мель, і на Дзвіне садзіўся на мель, прычым на гумавай лодцы, там, дзе не параўнаць нават ні з якім суднам, нават рачным. Але пытанне ў тым, што, ізноў ж такі, навігацыя не заўсёды магла ажыццяўляцца. Таму я думаю, што ў тыя перыяды, калі праплысці па Дзвіне было немагчыма, яны проста не хадзілі. Хаця рэкі выкарыстоўваліся як транспартныя шляхі і зімой нават, таму што гэта праз лясы былі толькі тропы. Ёсць нават меркаванне, што тыя ж па людзі збіралі акурат не летам па вадзе, а зімой па льду. Это был самый зручный вариант. На сани? Сани, коні і кавалькады, і пайшлі дружыны собирать па людзе. Аптымальна. Галоўнае, што ўсіх ужо за кармы падрыхтаваныя, ўсё сабрана, вось яно самы час. Калі нават куды ты ў лесе узімку збяжыш, прабачце, таксама схавацца. Знойдуць, калі захочаш схавацца ад князя. Далёка не ўцячы. Ну, плюс яшчэ з аргументаў, які супраць, гэта заблытанасць сведчання ўвогуле пра варагаў і пра старажытны шлях з варагаў грэкі ў крыніцах. Але мы ўжо на мінулы раз сказалі, што крыніцы ў нас увогуле заблытаны з даціроўкамі, там вельмі вялікія праблемы, таму гэта можна, па меншай меры, проста ўлічваць гэтыя аргументы, але не прымаць іх абавязкова на веру. Таму што ёсць і другія аргументы. Галоўны аргумент на карысць таго, што шлях быў. Па-першае, гэта згадкі ў летапісу. Ён усё ж такі прысутнічае. Больш таго, ёсць доказы канкрэтныя таго, што гандляры з Русі, Скандынавы, яны даходзілі да Візантыі, узяць тыя ж пагадненні з Візантыі.
Таму гэта не толькі аповесць мінулых гадоў, крыніц увогуле хапае, плюс археалогія. Тым больш 20-е стагоддзе і 21-е стагоддзе нам дае ўсё больш і больш археалагічных сведчанняў. Акрамя таго, на месцах так званых волакаў, гэта тое месца, дзе знаходзіўся водараздзел і дзе судны перамяшчалі, магчыма, волакам, ці як зараз многія ўжо заходзяць з пазіцыі, што навошта цягаць судны цалкам, калі можна адны разгрузіць, нагрузіць на вазы, перавезці, там невялічкі адрэзак перагрузіць у другія судны і зноў ж такі наняць каманду, вось пра што гаворка і вялася, таму што Гнёздава яно на водараздзеле стаяла. Таму што непадалёк ад Гнёздава ёсць рэчка Катанка, а з Катанкі можна патрапіць у Касплю. Ну а Каспля гэта прамы выхад пад Суражам у заходнюю Дзвіну. Вось значэнне Гнёздава, чаму менавіта Гнёздава развіваецца. Таму гэта важны доказ. Плюс на гэтых водараздзелах вельмі часта сустракаюцца вёскі ці населеныя пункты, якія сведчаць пра існаванне волака ў самой назве. Валачыць, Павалокі, Павалочча. Ці нават расійскі горад Валакаламск, ён з таго самага паходжання, ў прынцыпе, і таксама знаходзіўся на падобным водараздзеле. Ну і з доказаў гэта, канешне, прысутнасць скандынаваў і варагаў увогуле ў нашай гісторыі, таму што калі фарміравалася нарманская тэорыя, фарміравалася яна ў 18 стагоддзі, расійскія гісторыкі, напраўда, прозвішчы іх вельмі расійскія, гэта Міллер, Байер і Шлёцер, тыпова расійскія, яны выказалі, абапіраючыся на аповесць мінулых гадоў, заявілі, што вось дзяржаўнасць сюды была прынесена скандынавам. У адказ Ламаносаў, яго паслядоўнікі пачалі шукаць любыя славянскія сляды, і пачалася вось гэта супрацьстаянне нарманістаў і антынарманістаў. Праўда, 20-е стагоддзе дало, 19-е ўжо дало іншыя доказы, калі з'явілася археалогія, калі ў нас сведчанняў гэтых стала вельмі шмат, і мы можам адназначна казаць, што вось прысутнасць была і вялізная. Прысутнасць скандынаваў сапраўды велізарная ў гэтым рэгіёне, больш таго... На тэрыторыі сучаснай Беларусі таксама. У тым ліку на тэрыторыі сучаснай Беларусі. Таму тут доказы нарманісты сталі прытрымлівацца нават у савецкія часы. Таму што такое савецкія падручнікі? Там слова «Русь» нават спрабавалі ўсё ж такі тлумачыць тым, што таму што ўсе тут русы, ці раку Рось прыгадваць, але ўжо на той час спецыялісты разумелі, што ў прынцыпе ад скандынаваў тут ужо не адыдзеш. А больш таго, акадэмік Рыбакоў Анатолий Миколаевич вельмі каларытна гэта на лекцыі паказваў, гэта ў інтэрнэце можна знайсці лекцыю ў бібліятэкі, што акадэмік Рыбакоў, які ў прынцыпе ў савецкай гістарыяграфіі можна яго лічыць антынарманістам, але ў 19 стагоддзе яго увогуле лічылі нарманістам з яго поглядамі, ну таму што ён ужо бачыў археалогію, ён ад яе не мог адступіць. Ён пацвярджаў, што вікінгі, скандынавы, нарманы, як іх не называйце, яны тут былі. Але пры гэтым пытанне, ці прынеслі яны дзяржаўнасць. Гэта не значыцца, што вось славяне такія забітыя, сядзелі і ўсё толькі прымалі звонку, самі нічога не маглі пабудаваць дзяржаву. Прыйшлі вікінгі і далі дзяржаўнасць. Не, проста гэта працэсы, якія супалі. І ў выніку, ну так атрымалася, што сярод першых князёў у асноўным дамінуюць скандынаўскія імёны. Яшчэ адзін доказ таго, што скандынавы тут прысутнічалі. А вось вельмі частае пытанне, я таксама яго вам задам. Вікінгі і варагі, гэта адно і тое ж? Ці гэта... Ну, скажем, можна я адкажу на гэта пытанне. Скажем так, простыя людзі звычайна блытаюць, ну яны ўвогуле ўсіх скандынаваў называюць вікінгамі. Гэта неправільна. Вікінг гэта не этнічная прыналежнасць. Вікінг гэта прафесія. Сэнс у тым, што любы чалавек, ён там мог быць куршай, славянінам, зімгалам, шведам ці датчанінам, неважна кім. Калі ён адпраўляўся, ну такая трактоўка найбольш пашыраная, у набегі, вот этой вік, в паход, у ўправу. Вік гэта паход. Вігар, воін, таксама ваяр ёсць такое меркаванне, і ён станавіўся вікінгам. То есть гэта як прыналежнасць кшталту такого приключенца. Человек, который займаўся вайной, авантурысты. Наймітам быў, наймаўся ў дружыну. Такі, да, авантурыст, человек-авантурыст, па сутнасці. Але гэта не этнічна, это не паказальнік абсалютна яго этнічнай прыналежнасці. І, ну, варягі гэта таксама такі сінонім вось гэтых скандынаваў, которые прыходзілі на нашы тэрыторыі, вельмі часта тут заставаліся, асіміляваліся, і таксама гэта, ну,
такі вельмі умоўна сацыяльны, дакладней этнічны маркер таксама. Ён мог быць і мясцовым жыхаром, который пераймаў, напрыклад, там гэтую моду, которую прывозілі гэтыя вось мабільная група. Ну, бо вікінгі, тыя скандынавы, которые вось по гэтым шляху курсировали, гэта была найбольш мабільная група насельніцтва. І, напрыклад, калі вось браць археалогію, да, адзін з абсалютных доказавых, ну, як бы, знаходжання тут гэта зброя. Бо ўся наша якасная зброя, мечы, спецыялізаваныя сякеры баявыя, кальчугі, все гэта імпорт, абсалютны імпорт, і прывезены ці з Еўропы франкскія мечы. Тут нічога такога не выраблялі ў той часы. Абсалютна. Знакаміты той меч там Людота Коваль, который знойдзены там на Украіне, і там Мышваты, так. Гэта, мажліва, вось такая спроба стварыць мясцовая, але ульбрыфты знакамітыя, которые нават у нашым музеі краязнаўчым знаходзяцца, гэта франкскі імпорт абсалютна. Ці магла быць падробка пад франкскі імпорт, але гэта таксама прывазная падробка. У Полацку меч, у Віцебску таксама тып H. Гнёздаўскія ўсе мечы, которые знойдзены, это абсалютна скандынаўскія, вось гэты каралінгі, так званыя, і гэта ўсё імпартнае, вельмі дарагая, вельмі статусная зброя. Ну, гэта значыць, што вось у гэтае аб'яднанне па інтарэсам маглі ўступіць усе, стаць вікінгамі, усе жадаючыя, іх прымалі туды. Вось яны перамяшчаліся, і на тых тэрыторыях, дзе яны знаходзіліся, таксама да іх маглі далучыцца. Ну, в прынцыпе, свабодны чалавек, тэарэтычна гэта магчыма, калі ён быў моцны умелы, зброі, так? Калі ён мог дазволіць сабе гэта яшчэ. Галоўную умову, каб гэта быў свабодны чалавек. Ну, не раб, скажем так. Не раб незалежны ад нейкага валадара. І калі зброя нейкая ёсць. Ну, зброя нажывалася, я думаю, таксама. Ну, да. Падчас паходу. Усё можна знайсці непасрэдна. А колькі ўвогуле, ну, ці ёсць звесткі такі, колькі мог цягнуцца гэты паход, ну, вось, з варагоў рэкі? Ну, пытанне, скажем, мы бярем такі доўгі шлях вось гэты поўны. Ну, нават поўны шлях, у прынцыпе, за сезон, напэўна, адзін раз толькі, ці у лепшым выпадку два можна было туды і назад вярнуцца. Хлопцы даходзілі, ну, дзесьці на 2 чаўнах 10-метровых, 1000, здаецца, кіламетраў, але яны ішлі да Азова. Там, ну, па прямой фактычна лініі больш за месяц, месяц-полтора. Але гэта, ну, по сучаснаму маршруту, дзе там всякие з GPS, ну, зразумела, бо ты не выправіш такі маршрут без нейкіх сучасных рэчаў, бо гэта небяспечна просто. Але эксперыментну недзе так. Я думаю, што адлегласць займала, конечно, больш у той час путь, нават такая. Там, напрыклад, ад Віцебска там да Кіева дайти гэта, ну, месяца 2, можа. Ну і плюс рэкі ўсё ж таки былі іншыя. Зараз той же Днепр, гэта ўсё ж таки на тэрыторыі Украіны, гэта каскад гідраэлектрастанцый. У выніку славутыя дняпроўскія парогі, яны засталіся толькі у многім гісторыі. Таму легендарныя парогі многія і зараз на дне вялікіх вадасховішча. Славуты востраў Хортыца больш, напрыклад, вядомы, ён застаўся, на шчасце, але ён больш вядомы як гатунак гарэлкі украінскай. І казакоў гэтых псевдоукраінскіх. Таму пытанне ёсць. Але наконт увогуле, дарэчы, развіцця шляху з варагу грэкі варта ўлічваць вось гэтыя потокі гандлю, якія ішлі. Таму што ў гэтым гандлі была задзейнічана як сама Скандынавія, так і ўсе дзяржавы Балтыйскага мора, плюс наш рэгіён, які таксама тыя ж мяхі, футра, што ў нас? Воск, усё, што даваў лес, усё гэта ішло як на Візантыю, так магло ісці і на Балтыку, таму мы былі задзейнічаны ў гэтым гандлі. Плюс з Візантыі да нас трапляла тканіна дарагая, віны. На маём прыкладзе вось гэтае едвабнае аздабленне, гэта візантыйскі ўзор моды так званай, бо як найбольш мабільная група насельніцтва, ну, пазней яшчэ распавяду пра гэта, чым адрозненне строяў сярэднявечных, яны, як найбольш мабільная група насельніцтва, вось гэтыя людзі, которые гандлявалі па шляху, яны прывозілі нейкую моду на адзенне, на ўзбраенне, на дэкаратыўныя нейкія рэчы, там пасы наборныя, напрыклад, дружынныя, там, ці аздабленне едвабам строю там.
мода на пашчы карзно. там, Приехали, так званые. высадились на берег, одразу як подиум уже. Ну, О, па- новый так, сезон, ну, новая мода, приехали. Нават у Покажитеся. скандинавских сагах есть там моменты, что там человек до Миклагардена, до Константинополя сходил, привез там с Гардарики, со стороны городов, да, с краины городов, привез там русскую шапку, ну, у сенсе, которая адрознілася там адзенне шитае золотом, там едвабом, там, і, ну, вельмі гэта так у сагах гэта асобна зазначаецца, звычайна, што гэта было вельмі так модна, багата і абсалютна адрознівалася ў некаторых момантах ад таго, што было прынята на гэтых тэрыторыях. І вышэйшае саслоўе, дружына, прафесійныя ваярыны таксама адзяваліся, ну, па археалагічным дадзеным, таксама гэтая мода была пашырана ў іх. До речі, Макар пригадав Гардарику, це назва якраз нашого Да. регіону. Специфіка в тим, що вони приїхали сюди, бачили, в принципі, муцевані городи, тому що нашим продкам було кого боятися. У вікінгів такого не було, у скандинавів докладні, тому що вони нікого не боялися. Більше того, на той момент вони усю Європу північну, вони і до Севільї дійшли, вони ввогуле там з арабами сутикнулися. Англія завоювана. Уся Прибалтика, тому ми Ну, тут не Прибалтику не виключаємо. всю. Ну, не вся. Малые курши там были такие дикие, что... Але не знаю, значна територія Викинги якраз. самі їх боялися. Насамрэч, да, мы коли ездили на фест у Латвии, у Тервита и у Резекна там с хлопцами, и археология показывает, что курши, зимгалы, они там сами рубали этих скандинавских хлопцаў вельмі страшна і з імі, ну, вельмі крывава. І нават до 13 стагоддзя іх нават гэтыя ўсякія рыцары тэўтонскія таксама не здолелі скавырнуць адтуль. А прабачце, а як зразумець па археалагічным раскопкам, хто каго, вось як вы сказалі, рубаў і, ну, вось, і як гэта паняць? Столькі часу прайшло? Судебная экспертыза і медыцына. Бо па пахаваннях вельмі часта знаходзяць, як быў, напрыклад, забіты чалавек. І былі выпадкі, нам хлопцы распавядалі археолагі з Латвіі, што пахаванне курша, і па костках было бачна, што яму там 34 разы амаль перарубілі правую руку, былі, ну, зарубкі на касцях. Ён там быў парубаны, чэрап быў прабіты, нешта, але помер сваёй смерцю там у старасці. Даже дажыў і помер сам. Ну, ад гэтых ран ён не сканчаўся, а жыў далей. Такі паказальнік. І, ну, вельмі шмат такіх момантаў, асабліва ў Еўропе, гэта пашыраныя даследаванні вельмі па вось гэтых сцяках, на месцах бітваў, як хто каго гвалчыў. Ну і наконт гандлю ўсё ж такі яшчэ забыўся адзін тавар сказаць. Жывы тавар. Рабы, людзі. Яны ішлі у многіх накірунках. Гэта быў тавар, які запатрабаваны у першую чаргу, канечне, у візантыйскім накірунку, таму... Наших таксама Маглі. могли. Ну, набег удалы і куды дзяваць. І павезлі. Ну, а наконт таго, што цікавіла ва ўсходзе, у першую чаргу цікавіла срэбра, таму што гэта асноўнае багацце. Срэбра, тканіны. Плюс на той момант дірхамы – гэта асноўная валюта. Гэта тая валюта, якой карыстаўся значная частка тагачаснага свету, тагачасны экумен. Ну, сапраўдны долар. Не ўзяў. Сапраўдны долар, але менавіта вось перыяду 9-10 стагоддзя. І пра тое, што вікінгі тут былі, і гэты гандаль развіваўся, сведчыць нашы шматлікія скарбы, знойдзеныя ў тым ліку на тэрыторыі Беларусі. Я папрашу відэа нарыску, напэўна, даць якраз адносна гэтай тэмы, таму што у нас матэрыял прадстаўлены, вось мы бачым скарбы зямлі віцебскай, гэта спецыяльная экспазіцыя у віцебскім краязнаўчым музеі. А вось скарбы, якія знойдзены якраз таго перыяда з дірхамамі на тэрыторыі Беларусі і якраз поўнач Віцебшчыны. Вось бачым у асноўным уздоўж рэк. І тут пазначаны самыя два асноўныя, самыя знакамітыя скарбы, гэта Казьянкі і Добрына. Гэта фрагменты казьянкаўскага скарбу. Ён знойдзены ў 1973 годзе ў вёсцы Казьянкі. Знойдзена 7588 купічных дірхамаў. Гэта, па сутнасці, самы вялікі скарб такога плана і знойдзены якраз на Віцебшчыне. Страшэнная багацце. Гэта каля Полацка. Гэта каля Полацка. Мы бачылі асобныя фрагменты, таму што ён асноўны знаходзіцца ў
Полацку, а у нас толькі некалькі манетаў, і то яны былі знойдзены пасля. А зараз мы бачым іншы скарб, гэта добранскі скарб, самы вялікі скарб з арабскімі дырхамамі вакол Віцебска, знойдзены на тэрыторыі Лёзнінскага раёну. Вось гэта 527 дирхамаў, і плюс яшчэ адна шыйная грыўна скандынаўскага паходжання. Яна крыху пазней з'явіцца на відэа. Вось можна бачыць якраз маштаб. А гэта многа ці гэта страшэнна багацце па тым меркам. Гэта там і меч, і кальшуга, і вёсачку можна было купіць. А вось мы бачым яшчэ, хацелася б звярнуць увагу, гэта добрынскі скарб. Адкуль трапілі манеты ў Добрына? Афрыка і значная частка азіяцкага кантыненту. Гэта кожную манету атрыбуціравалі, вызначылі, якога яна паходжання. Таму, ну і вось, дарэчы, грыўна з добрынскага скарбу. Ну, на вялікі жаль, ёсць шмат інфармацыі пра тое, што ў нас скарбы і па сённяшні дзень знаходзяцца, але многія з іх не трапляюць. Вось яна шыйная грыўна. Мы хацім эту грыўну зрабіць таксама рэпліку. Ну, в сэнсе не трапляюць яны не трапляюць у музеі. Галоўнае, музей гэта не галоўнае, галоўнае гэта навуковы зварот. Таму што калі яны трапляюць да спецыялістаў, дастаткова хаця б дзе яны знойдзены, як яны выглядаюць, і спецыялісты могуць гэта атрыбуціраваць. А вось шлях зварах у грэкі якраз карта у Віцебскім абласным краязнаўчым музеі, асноўныя гарады. І у тым ліку у нас пазначаны і Віцебскі як важны. Вось, дарэчы, гэта меч тып H, который знойдзен з Ульфберт з надпісам. Гэта паказальнік таго, што ён быў вельмі якасна зроблен, і гэта рабіла адпаведная майстэрня. Бо там ёсць цікавы момант, у гэтым надпісу Ульфберт ёсць адпаведнае напісанне. І нават зараз вызначаюць, ці гэта быў арыгінальны Ульфберт, ці гэта была падробка на Ульфберт. Нават у 10 стагоддзі ўжо існавала падробка на гэтыя клінкі. Яна, ну, там было адрозненне ў якасці ляза і троху тэхналогіі. Нічога не мяняецца. Ну, добра, мы зараз паглядзелі пра дырхемы апошні момент. Чаму гэта так важна? Справа ў тым, што дырхемы можна вельмі дакладна датаваць. Нават там 895, нават да года, дзе ён быў адчаканены і кім. І гэта дазваляе, напрыклад, пахаванні датаваць вельмі дакладна, напрыклад, там у Гнёздава ці ў нас нейкія скарбы. Просто вось з дакладнасцю 5-10 год, што вельмі важна. Ну і наконт мяча, які мы ўбачылі, ён знойдзены пад Віцебскам, захоўваецца ў нашым музеі, але знойдзены ён якраз аматарам даўніны. Гэта не археалагічная знаходка, доўгі час не маглі лакалізаваць, але зараз прыходзіць да той думкі, што ён знойдзены на рубаўскіх парогах. Якраз, магчыма, там хтосьці і не даплыў далей па шляху зварах у грэкі, ці па меншай меры згубіў частку сваёй амуніцыі. Вось. Добра, скарбы гэта наша багацце, канешне, але увогуле культура наш скарб, і таму зараз самы час паглядзець афішу, а потым будзем можа працягваць далей. Ну і мне здаецца, калі б вікінгі ведалі пра кандытарскую фабрыку Віцьбу і іх прадукцыю, іх шлях абавязкова прайшоў бы праз гэтую фабрыку. Віцьба, партнёр афішы. Эту компанию знает каждый белорус. Более 150 наименований продукции, более 25 лет работы на рынке, более 10 стран, где живут наши потребители, и заслуженная победа в конкурсе «Выбор года 2017» в номинации «Вафельные изделия» номер 1. Витьба сделано с любовью. Культурно-исторический комплекс «Золотое кольцо Витебска-Двина» приглашает на ежегодную выставку детского творчества «Мартовские коты». На выставке представлено множество работ, выполненных в различных техниках, написанных маслом, акварелью, сделанных из керамики, ткани и кожи, объединенных одной темой – любовью к кошкам и желанием увековечить любимых усатых питомцев. У каждого ребенка получился свой, неповторимый и уникальный питомец с особым набором характерных черт, размером и окрасом. Выставка работает с 10:00. Витебская областная филармония представляет вечер национального искусства «Талака запрошая». Ансамбль танца, музыки и песни приглашает зрителей окунуться в наследие белорусского искусства. В составе ансамбля хореографическая, инструментальная и вокальная группы. В основе хореографической программы концерта различные по традициям, рисунку и манере исполнения народно-сценические танцы и песни регионов Беларуси. Начало концерта в 18:30. Витебский национальный академический драматический театр имени Якуба Колоса представляет драму «Незаживающая рана» по мотивам произведений Василия Быкова, Янки Бреля и Владимира Короткевича.
Моноспектакль состоит из 3 новелл, посвященных чудовищным потерям, которые принесла с собой Великая Отечественная война для народа. Артисты театра писают страшную трагедию белорусского народа через призму восприятия простой деревенской женщины, жителей огненных деревень и узников лагерей смерти. Начало спектакля в 19:00. Ну, вось такія цікавыя мерапрыемствы адбываюцца ў нашым горадзе. Ну і можна пабачыць, што нашу студыю амаль што ўжо захапілі вікінгі. Дзякуй Богу, што яны не такія сапраўдныя, да, мы б уже такія вясёлыя ўжо не сядзелі. Просто ім каманды яшчэ не дано. А, каманды? Макар не дам і каманды. Так, ну, я думаю, мы з хлопцамі пазнаёмімся, так, нам трэба тут яшчэ пару момантаў агучыць абавязкова, і потым будзем знаёміцца і паказваць, якія... Так, ну, рэкі. Наконт рэк усё ж такі, гаворачы пра тое, як праходзіў шлях з варагу грэкі на тэрыторыі вакол Віцебска, Віцебск сапраўды быў актыўна задзейнічаны ў гэтым шляху, пра што сведчаць шматлікія прытокі, таму што менавіта праз прытокі заходняй Звіны можна было патрапіць і ў Звіну, можна было патрапіць і ў раку Вялікая, якая працякае праз Пскоў і раку Волхаў, якая ідзе праз Новгарад. Таму стратэгічнае значэнне Звіны тут адназначна. Мы прыгадалі Касплю як адзін з галоўных прытокаў, які выкарыстоўваўся, які злучаў, па сутнасці, заходнюю Звіну і Смаленск, прота-Смаленск, таму што Гнёздава гэта, магчыма, якраз і ёсць старажытны Смаленск. Непадалёк ад Касплі ўпадае Усвяча, якая ідзе ў адваротны бок, і якраз праз Усвячу можна патрапіць у паўночныя рэкі паўночнай Русі, скажем так. Тое ж самае наконт Лучоса, якая мае вялікае значэнне для Віцебска непасрэдна. Мы ў мінулы раз казалі, закраналі якраз тэму Лучоса, і магчыма, што Кіеў быў зацікаўлены ўзяць гэты волак пад кантроль. А наконт Лучосы, яна таксама праз Лучосу можна патрапіць у Днепр. Таму што Лучоса на тэрыторыі сучаснага Лёзненскага раёна, гэта яна аб'ядноўваецца праз зліццё 2 рэк, Вярхіты і Чарніцы, і там таксама шмат скандынаўскіх атрыбутаў можна знайсці. Недалёк знаходзяцца рэкі, звязаныя з басейнам Дняпра. Ну і, дарэчы, Добрынскі скарб якраз і знойдзены на тэрыторыі Лёзненскага раёна, якраз непадалёк ад Лучосы. Вось ён шлях, вось ён доказ. Ну і наконт знаходжання скандынаваў яшчэ цікавы факт. У нас ужо на працягу некалькіх гадоў актыўна вядуцца раскопкі ў кардоне. Кардон Шуміленскага раёна, дзе археолагі Інстытуту гісторыі Нацыянальнай акадэміі навук заяўляюць, што гэта была цэлы комплекс звязаны, гэта археалагічны комплекс звязаны з вікінгамі, нават з вікінгамі, са скандынавамі, і нават параўноўваюць з Гнёздава. Ну, можа, яшчэ вельмі гучна, але перыяд існавання 9-10 стагоддзя дзесьці. І якраз на лекцыі была выказана пазіцыя, што, магчыма, Віцебск на той момант і Полацк гэта крывіцкія цэнтры, а вось той же кардон мог быць буйной базай якраз скандынаваў у рэгіёне, і таму яны развіваліся паралельна. Гэта своеасаблівая, вось ён, наш чэркізаўскі рынак, гэта, магчыма, кардон. Хаця там яшчэ трэба працягваць навуковыя даследаванні, але ўжо некалькі гадоў раскопак сведчыць пра тое, што гэта сапраўды цікавы аб'ект. Ну і наконт прысутнасці скандынаваў, на што хацелася б яшчэ звярнуць увагу на тое, што і назва, якая пачала ўжывацца, тая ж назва Русь, яна скандынаўскага паходжання, што прамым тэкстам напісана ў аповесці мінулых гадоў. Гэта ўвогуле бясспрэчна. Хаця ў нас вельмі часта адбіваліся ад гэтай назвы. Праўда, не трэба гэтага рабіць, таму што, паглядзіце, французы. Хто такія французы? Гэта насамрэч галы, гэта раманскае племя, а хто такія франкі? Гэта германамоўнае племя ў свой час. Але назву франкаў яны перанялі, і зараз французы гэтага не саромяцца. Славяне болгары і тюркі булгары. Адпаведна, зноў ж такі назва перайшла. Прыкладаў такіх у свеце шмат, нават племя іракезаў, вядомае па прычосках сваіх, гэта яны самі сябе ніколі так не называлі, яны сябе называлі людзьмі доўгіх дамоў, ходзіносаўні. А іракезы у перакладзе з мовы гуронаў гэта сапраўдныя гадзюкі. Самі сабе так не называлі. Але потым назва якраз вось самай актыўнай часткі насельніцтва старажытнай Русі, Русь, яна паступова перайшла і на назву ўвогуле
Територій. на назву території, потім стало етнонімом і активно стало вживатися у відносинах до усходніх славян. Тому маємо, що маємо. Але слід скандинавів тут однозначно. Я думаю, зараз якраз треба перейти непосередньо до скандинавів. И показать, я думаю, да, расповесьте, что И тут показать, что... вот эти все шлемы лежать пригожие, один, другие ось каля Ивана. І треба тлумачити, тому що зараз усі можуть подумати, що це моє військо, і я тут як вожак, тому треба тлумачити. Це моє військо. Это мое войско. Я б не ризикував. Это мой товар. Хлопці озброєні. Да. Ну, мы представляем собой народный клуб «Фаргенторный», занимаемся реконструкцией Днепродвинского региона и тых жыхароў, якія тут жылі. Я могу вас попросить крыху ближе ось для Да. мяне, тому що Якія мне тут- так спокойнее якія тут буде. жылі на пачатку 9-го, да, сярэдзіны 12 стагоддзя. Гэта наши паплечнікі, і мы пакажам некалькі распавядзем, чым розніца, бо звычайны чалавек, конечно, не разумее. Ну, жалеза і жалеза, рыцары і рыцары, але это не так. У нас представлены тут мой строй, гэта строй знатнага чалавека, гэта прафесійнага дружынніка, который вось по гэтаму шляху з вараку грэкі ён ходзіць, і ён мае дастатак. Я убраны у вельмі фарбаванае яркае адзенне, оно аздоблена едвабам дарагім з узорамі. У мяне шалом з пазалотай, такі вельмі, дарэчы, з Гнёздава. Модный кашель, ташка званая, и пас, который мае накладки. Это показальник дружинного статуса. Так само мода, которая пришла до нас з Угоршчыны, аж нават. Вось гэтыя ташки, гэтыя наборныя пасы, гэта все угорская мода. Адкажыце, калі ласка, вось калі было трэба вам удзельнічаць, я не ведаю, У вайне? у нейкай вайне, так, напрыклад, вы удзельнічалі, ці гэта не ваша справа? Не. Абсолютно на гэта у вас удзельнічаў. ёсць войска. Насамрэч, мы мусім понимать, что 10 стагоддзя гэта час дружыннай дэмакратыі. І князь, который, ну, ён мог нават не ў першых радах, але ён заўжды удзельнічаў у бітве. Воеводы, ён таксама удзельнічаў, бо просто за ім бы не пайшлі людзі. Гэта ўжо пазней там князь сядзеў на троне. А грошы, не? Вы ж плаціце грошы, якая розніца? Наймі там не плацілі, ты атрымаў дабычу. А, тое, што... Да. А дзялілася ўсім пароўнаму? Ну, я думаю, што быў процент. На жаль, дакументальна мы не маем звестак, як дзелілі дабычу, але... Можам здагадвацца. Да, можам здагадвацца, але факт в тым, што князі таксама знатныя баяры, яны ўдзельнічалі. У сэнсе, калі браць, ну, перайначваць на позняе сярэднявечча, ім за гэта яны і былі баярамі, і дваранамі, і шляхтай за тое, што яны ваявалі. Інакш яны не былі гэтымі нобелямі. Вось і мы прадстаўнікі Гнёздава, вось гэтага так званага пад Смаленскам археалагічнага комплексу па знаходках. У нас ёсць апалчэнец, узброены дзідай. Ён мае вельмі просты строй, троху фарбаваны. Гэта паказвае, што ён бонд, свабодны чалавек, бо ў сярэднявеччы фарбы таксама каштавалі грошаў, і фарбаванае адзенне гэта было ўжо паказальнік, што ну, троху заможны чалавек. Адкажыце, калі ласка, ён мог уйсці ад вас? Звычайна, свабодныя бонды, яны выбіралі не тое, каб я быў яго гаспадар, ну, прям гаспадар, але яму было карысна заручацца нейкай падтрымкай больш моцнага чалавека, бо той чалавек яму абяцаў яшчэ і даваў абарону. І у скандынаўскім супольнасці, у скандынаўскім была такая вельмі цікавая рэч, гэта... Я забыўся, як на беларускам гэтае слово будзе. Смешна. Удача. Ну, так. Удача. Чым больш я быў багаты чалавек, значит, у мяне шмат гэтай... Гэта называлася фюлькі па-шведскі. Удача. Фюлькі вы памятаеце? Фюлькі, да. Поспех, да, поспеху. І калі у мяне шмат поспеху, то сакральна я са сваімі людзьмі таксама гэтым поспехам дзяліўся. І яны ад мяне, калі, напрыклад, я дараваў нейкую рэч там на свята, там ці на што, гэта я дараваў частку свайго поспеху, і яны таксама былі людзьмі, которых чакалась гэта фюлькі, троху такого духа. Ну, гэта яны ў гэта верылі. Гэта нават зазначаецца ў дакументах і ў сагах таксама. І у нас цяжка ўзброены ўжо такі дружыннік шведскі, выхадзец са Швецыі, ён ужо ў кальчугі нітаванай, з шчытом.
і у шлеме. Бо трэба разумець, што на той час гэта вельмі дарагое было ўзбраенне, і большасць людзей было ўзброена, вось як наша палчаніца, гэта сякера, дзіда, магла быць сякера і тарча, ну, шчыт. Шчыты таксама яны былі звычайна круглыя, і так званы кулачны хват быў, бо яны трымаюцца ў руцэ, вось, і, ну, можна перавярнуць, паказаць. Гэта умбон металічны, который закрывае руку, которая трымае ту тарчу. Гэта было зроблена з двума, ну, як бы, мяркуецца, з двумя патрабаваннямі, таму што, па-першае, асноўны сродак перадвіжэння гэта былі лодкі, і такі тарч можна было проста збросіць у выпадку. І вельмі часта ўжывалі лукі у бойкі, і таксама можна было на вельмі вялікай адлегласці ад сябе прымаць гэтыя стрэлы, і там ці дзіды, ці коп'я, і таксама збросіць тарчы і перайсці да бліжняга некай бою. Галоўнае пытанне, нейкі стэрэатып існуе, дзе рогі? У вікінгаў яны павінны быць. Я глядзеў шмат мультфільмаў. Кірка Дугласа рогі засталіся у фільме «Вікінгі». У вас няма. Археалагічна вось гэтыя шлемы, гэта Гёрмюндбю, Нарвегія, два шлема тюркскага ўзору з Гнёздава, як бачыце, гэта дакладныя рэплікі, ніякіх рагоў не было. Гэта міф, да. Гэты міф пашоў ад таго часу, што кельцкія ваяры 6-5 стагоддзя яны мелі аздабленне шлемаў, і калі вельмі было плохо з археалогіяй, потым вось гэты момант перайначыўся на вікінгу, але зараз мы маем вялізную колькасць археалогіі, которая паказвала, што яны былі не такія, як у фільме «Вікінг», который выйшаў тут недавно, князь Владимир. Былі чыстыя, красивыя, у золоце, у срэбра, ўсё іх было нормально з гігіенай. Макар, а я гляджу, што забудкам крыху праблематычна, так разумею, да, было і са шкарпэткамі, вось абвязаны як нейкімі шалікамі, і, ну, ніякіх таких сапог, зимовых ботаў не было? Да, но дело в том, что действительно не существовало демисезонной обуви, обувь была одного вида, вот примерно вот такие, то есть сапоги были, но они были не распространены, собственно говоря, и в зависимости от времени года просто надевался либо более теплый носок, либо, вспомним опять-таки ту же нашу этнографию, могли набивать соломы. Дело в том, что солома, когда ты в ней ходишь, она намокает, нога начинает преть. Ну и, собственно говоря, в случае того, если ты ноги намочил, солому гораздо проще заменить. Все равно будет тепло. Да. То есть использовать какой-то мех вовнутрь смысла, особенно даже в условиях нашей зимы. Солома просто вось у абутак, да? Да. Так. До 17 стагоддзя шляхта нават так выкарыстоўвала. Абсолютно. Собственно, проверено як варыянт просто. Сучаснай прамысловасці абутковай трэба. Можна просто зараз мужчын здзіўляць, а то гэтыя лютаўскія гэтыя святы да гэтай шкарпэткі. Прынесла жанчына дадому цюк саломы. А на ногах это так званыя абмоткі. І вы вельмі вялізны практычны сэнс маеце. Оддзе распавядзе. Но опять-таки дело в том, что если ноги намокли, опять-таки высадка с того же дракара, то их легко можно снять, посушить, и при этом штаны как бы частично остаются сухими. И то есть это просто полосы ткани, которые легко заменить. Легко колер зноў-таки мае значэнне вось ну, да, имеет. То есть, если, например, мы посмотрим на Макара, то есть он как... Не, ну он увогуле таки модный уже шляхтик. Ну, да. То есть на нем красные цвета, на нем цвета дорогие. В основном это цвета такие, блекло сдержанные. То есть это зеленоватые, коричневатые, цвета охры и производные от них. Собственно, синий, красный, бурный – это уже дорогие цвета. По сутнасці, абмоткі – гэта быў самы просты спосаб забяспечыць ногі пры доўгай хадзьбе, забяспечыць штаны, каб яны не псаваліся, не мазаліся, і бо яны вельмі хутка сохнуць, вельмі хутка сціраюцца. І да таго ж яшчэ чаго сапагі былі непапулярны, сапагі па археалогіі толькі з 12 стагоддзя праслежваюцца ў гарадской, толькі ў гарадской, у гарадскім асяроддзі. На лодках сапагі гэта абсалютна непатрэбная рэч. Доўга сохнуць, намакаюць, і нізкі абутак там самая лепшая тэма. І вось гэтай выправы на лодках хлопцы ходили экспериментальные походы, абсолютно это доказывает. И опять-таки вот тоже особенность этой обуви, здесь такой треугольный задничек. И по одному из предположений это обусловлено тем, что гребцам на лодке было удобно упираться ногой так, и чтобы она не снашивалась. То есть здесь идет толстая кожа, в отличие от тонкого верха. То есть такая оптимизация. Ну, вот это все вельми нагадывает по-русски портянки.
вось гэтая парцянка не, парцянка гэта замест шкарпэткі апрыналася. Ну, зразумела. Да, а тут вязаныя шкарпэткі былі. І яны асобна. Абмотка, яна ідзе асобна. Яны, это больш на Першую сусветную вайну такія таксама ўжываліся. Российская армия. Не толькі Ну, вось вы у еўрапейская. іх знаходзіцеся, вам зручна? Абсалютна. Так? Дадаткова гэта яшчэ і дадатковая такая абарона, калі раптам секануць там у бойцы па назе, то таксама ўсё ж такі гэта будзе не нага, а будзе некалькі слаёў вельмі плотнай тканіны. Напрыклад, прыбалтыйскія селы, ладгалы, у іх былі абмоткі яшчэ на руку, такая мода была, яны спіралевымі пружынамі, бронзай аздабляліся, і таксама і на нагах таксама аздабляліся бронзай, там магло быць проста ўсё забіта гэтымі праніскамі спецыяльнымі, і таксама як такая абарона. Ну і паказальнік статуса, і у баю. А Макара, вось ваяр, які у нас з дзідай, так, у яго некая такая накидка, якой ні ў кого няма, ну плашч это так. Ён можа сам распасці, бо было некалькі відаў плашчэй. Гэта плашч Карзно, который ось у мяне, ён пакроены на таком паўкругам, і ён не дуже практычны ў плане карыстання, але ён вельмі прыгожы. А ў яго плашч прамавугольны, і ён вельмі практычны. Гэта самы просты від плашча, які ўжываўся. Як Володар Перстёнка в этом, эльфійскі. Ну, просто ён накінут, гэта дадатковы спосаб зрабіць капюшон. Покажи. Калі у вас ёсць непагода, вы просто частку... Ваня, патрымай зброю. Не, гэта вось ваша... Вы просто частку плашча перакидывали, и у вас атрымаўся капюшон, Докладны эльфійскі. который ад непагоды вас абараняе. Гэта было вельмі зручна. Гэта і адыяла ў паходзе, калі трэба завярнуцца, гэта і трэба зрабіць тэнт, гэта можа быць тэнтам, пад якім ты можаш пераночыць, бо воўна яна намыкае вельмі доўга і вада сцікае будзе. Да таго у марскіх выправах гэтую воўну маглі прапітваць рознымі лоем, там, членамі, там, ці нейкіх там жывёл, гэтых фокі. А абмоткі ўжо зусім іншы колер, таксама сведчыць пра іншую такую... Просты статус. Просты статус. Просты колер. І вопратка. У другога дружынніка, у трэцяга, у яго ўвогуле не абмоткі, а такія гетры сшытыя з тканіны. Ага. Таксама, каб забяспечыць. Яны адначасовыя шкарпэткі і... Макар, колькі важыць вось кальчуга гэтая? 8,5 кілаграм. Ну, гэта не вельмі цяжка, прыблізна так і важылі. А вось калі ўсе вось у такім абмундзіраванні знаходзіліся, ну я не ведаю, на льду, вось як вы называлі гэтую лодку? Умоўна дракар. Напрыклад, у дракары. Гэта ніяк не... Ну, у марскіх баталіях маглі не ўжываць кальчугі, толькі шаломы і тарчы. Дзіды, іх хутчэй за ўсё захоўвалі ў асобных мехах скураных і прапітаных лоем, каб не ржавелі, бо ад вады ўсё ж такі будзе ржавець. Я не бачу эксперыменту, каб іх плавалі, але я думаю, што калі там не супервялізная глыбіня, то можна і ў гэтым. Ну, шалом скінуў, і ў ёй можна выплыць, в прынцыпе. Шалом скінуў. Ну, ён будзе перашкаджаць дакладна пры плаванні. Ну, яшчэ такі інтымны момант, да, падчас лекцыі ў бібліятэцы цікавіліся наконт ніжняй бялізны. Што з гэтым? Мальцы, адкрывайце закрыты гэта, што там? Нічога. Шнуры Галыгін цікавіліся. Шатландцы. Насамрэч, нават калі браць больш познія перыяды на нашых землях, нават шляхта там ці насіла ніжнюю бялізну, і менавіта гэта было вялізнае пытанне, бо рубаха доўгая, ніжняя, што так што ніякіх сведчанняў няма, і хутчэй за ўсё проста маглі выкарыстоўваць вось гэтыя там асобныя штаны, которые пададзяваліся ў выпадку нейкім там пад больш цёплыя, суконныя, як ніжняя бялізна. Ну, наша этнаграфія нам таксама троху дапамогу ў гэтым плане. Добра, ну і Макар, яшчэ такі момант пра знешні выгляд, напрыклад. Ну, заўжды зноў-такі, як Іван казаў пра рогі гэтыя, да, калі мульцікі глядзіш, гэта звычайныя нейкія рыжыя вусы, бароды, і гэтай расліннасці шмат. Расліннасці шмат, да, на галаве, на твары паўсюль. Гэта барадач у нас толькі адзін сёння, не гляжу. Адзін барадач, адзін вусач. Ну, у нас, на жаль... А не, у нас і барадач вусач у одного. На жаль, сучаснае наше грамадства, ну, не ўсе удзельнікі клуба могуць сабе дазволіць знешні выгляд аўтэнтычны, які быў, бо, напрыклад, гэта так, трэба там доўгія валасы, там доўгія борды, але, ну,
не все могут себе это дозволить. Может, и не расти еще у кого. А вот, Макар, у тебя под ну, у меня стрижка такая, это нормандская стрижка, она уживалась, докладно идет за 19 стагоддзя, и такие стрижки уживались, ну, есть некоторые драўляныя скульптуры разные на 10 стагоддзе подобных ось стрижек, которые показывали такие фризуры. У скандинавском грамадстве так само, что они уживались. Ну и шапка был. Что ж таки важный человек, что я же без шапки буду. Ну, это так само показальник. Так, а вось зноў такі у дружыннікаў вось так само ёсць шапочка, у яго простая, у яго з воўна. А што пад ёй? Ну, так само такая фризура. Фризура гэта называецца? Ну, да, по-нашаму. А у одзе гэта да скандынаваў не мае дачынення? Так само, просто што прычосаны. А кто-нибудь есть у вас у клубе, ну вот то, что мы казали? Было у нас пару хлопцев, которые нарощивали такие бороды, але зараз они, на жаль, что уже не в клубе. Нет, просто перестали цікавиться. Бывает такое. А с женщинами, ну, тут... Нормально все. Это классно. Что? Цудовно. Вопратка, ну вось так само, я так разумею, чым больш усялякіх упрыгожванняў, тым падкрэсліваўся статус, што гэта заможная жанчына, што ў яе... Больш быў падкрэсліўся статус, што яе мужчына мае здабытак нармалёвы. Ну так, мы ў гэты раз прыйшлі такой невялікім дружынным атрадзікам. Дзяўчыны ёсць таксама, канешне, у клубе, і ў іх строі ёсць простыя строі. Дарэчы, вось таксама у строях ранняга сярэднявечча, чым яны цікавыя, яны маюць такія этнапаказальныя прызнакі. Напрыклад, у той час строй скандынава ад строя славяніна ён адрозніваўся па ювелірнаму аздабленню, па аздабленню адзення. І жаночыя таксама ладгальскі строй, напрыклад, ці селы, ці зімгалы, адрозніваліся ад крывічскага строя, канешне, упрыгожаннямі ў першую чаргу і некаторымі элементамі кроядзення. І ад скандынаўскага. Нават скандынаўскі строй, напрыклад, жанчыны з Даніі, ці жанчыны са Швецыі, ці жанчыны з Нарвегіі, яны таксама адрозніваліся па ўпрыгожанню і некаторых элементах кроя. Ну, гэта як нейкая мода ці больш неабходнасць? Ну, гэта была, хутчэй за ўсё, такая, мясцовая, культурныя такія вось лакальныя элементы, которые... Да, яны былі больш традыцыйныя, бо, напрыклад, дружынная культура, яна як самая мабільная, яна моду упітвала перш за ўсё. Ну, я схадзіў у паход, я маю грошы, кальчуга, гэта добра, але у нас, напрыклад, ці меч караліных, у нас іх не выраблялі. І, канешне, як прафесійны дружыннік, я прывязу яго са Скандынавіі, ці калі я сам адтуль прыехаў. У жанчын яна мода была больш такая традыцыйная, бо яны ж ўсё ж такі ў правы хадзілі менш, і вось гэтыя лакальныя культурныя традыцыі, яны праслежваліся вельмі доўгі час. Напрыклад, у Латвіі яны там ад 9 до 14 стагоддзя амаль без змену існавалі. Мужчыны былі больше моднікі. Добра, дзякуй, што прыйшлі, дзякуй, што прасвяцілі нас. Денис Валерьевич, таксама дзякуй вялікі. Мы будзем працягваць нашы вандроўкі ў мінулае. Вам усяго добрага, поспеху і, як Макар казаў, вось гэтых фіюлькі. Фюлькі. Пабольш фюлькаў. Усім пабольш фюлькаў. Але заставайцеся з намі, давайте паглядзім, што ж там нарабіў і каго на сваім шляху з варага ў грэкі сустрэў Александр Карэнман. Друзья, продолжаем задавать людям вопрос о том, кто является самым выдающимся жителем города Витебска в нынешнее время. Сложный вопрос, но что поделать? Нужно найти верный ответ. Поехали. Как вы думаете, кто из ныне живущих в нашем городе самый выдающийся на данный момент? Человек. Ну, может быть, человек, который ассоциируется у вас с городом Витебском. Не обязательно это, может быть, не обязательно... Конкретно фамилию, имя надо или вообще профессия? Давайте с профессии начнем. Возьмемся учитель. Учитель. Вы сами работаете, вы педагог. Да. Может быть, какой-то известный человек, может быть, известный только вам. Кто для вас Витебск, вот в лице человека? Даже не знаю.
Я вот работаю в БСМП. У нас очень замечательный главврач. В каком отделении? Главврач больницы. А, вообще? БСМП. Да. Да. А в отделении у нас заведующий очень прекрасный Лифман Владимир Матвеевич. Это кто? Хирург? Это хирург, Вот, да. как раз вчера задавали этот вопрос, говорили, что хирурги в СМП очень хорошие. Очень хорошие. Все замечательные, как один. Из Витебска? Нет, А откуда? с деревни Больших Лёдцев. Вот в Больших Лёдцах кто самый интересный человек, на ваш взгляд? Да, я особо там, ну, Никого не знаю. Да, меня больше всегда, простите. Алло. Знаете, почему вы самый известный человек в Больших Лёдцах? Почему? Потому что у вас самый большой телефон. Очень большой телефон. Наверное, Виталь Бровка. Виталь Бровка, хороший вариант. Да, Отличный. как бы известный для меня. Что он делает для города больше? Ну как, он развивает культурную жизнь. Вообще город массовые мероприятия делает. Скажите, пожалуйста, как вы думаете, кто из ныне живущих в нашем городе самый выдающийся человек? Из ныне живущих? Да, человек, который Я вот сейчас... приезжий. А вы откуда? Я с области Минска. С Минской области. Ну, какой-то конкретный населенный пункт, да, наверное? Астрашистский городок. Как? Астрашистский городок. Астрашистский городок. Кто олицетворяет для вас, вот интересно, Астрашистский городок? Кто? Александр Григорьевич. Он оттуда? Ну, у него там дача. А, серьезно? Конечно. То есть... Там его сын учится в школе у нашей. Вы видели лично Николая Лукашенко? Конечно. Как вы думаете, кто из ныне живущих в нашем городе самый выдающийся человек? Узнаем об этом лет через 100. Хороший ответ, спасибо большое. Всего доброго. Если вы не знаете ответ на вопрос, кто же в нашем городе самый выдающийся человек, давайте начнем с себя, изменим мир, изменим город, прославим нашу с вами родину. Давайте быть выдающимися, нам ничего не мешает. Пока. Ну вось Саша Крынман так і не дачакаўся, што хто-небудзь скажа, што гэта ён. Той самы чалавек. Ну вось гледзячы на ножны, якія засталіся без мяча, здаецца мне, што нешта ў нас зараз будзе адбывацца. Будзе адбывацца. Так, шановныя тэлегледачы нашы, мы будзем працягваць далей знаёміць вас з гісторыяй нашага горада. Будзе шмат цікавых гасцей, шмат цікавых тэм. А зараз зноў-такі у нас клуб гістарычнай рэканструкцыі Варгінторн. Але ўсё па-сапраўднаму развітваемся да заўтра. Пакуль. Пакуль.